Што вядома пра страшную сітуацыю на Гомельшчыне, пра што Лукашенка кажа і маўчыць, а таксама якія нечаканыя прызнанні прагучалі ад вядомых беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Вайна прыйшла ў Беларусь. Уначы нядзелі выбухі чулі ў раёне Гомеля, Мазыра і Хойнікаў. Прычым у апошнім выпадку людзі не пацярпелі толькі цудам. Хойнікі – гэта невялікі райцэнтр Гомельскай вобласці ў 50 кіламетрах ад украінскай мяжы. Там жыве каля 14 тысяч чалавек. І, як кажуць мясцовыя, уначы нядзелі 9 лютага проста ў цэнтры беларускага гарадка упаў расійскі дрон камікадзе. Людзі расказалі выданню «Флагшток», што дрон ляцеў недзе з боку паўночнага ўсходу і упаў амаль што ў 5павярховы жылы дом. Іншыя кажуць, што беспілотнік упаў проста на мясцовы дом культуры. У выніку ўвесь дом эвакуіравалі. Людзей засялілі ў гасцініцу. Бліжэйшыя магазіны днём закрылі, а таксама нагналі кучу міліцыі, у тым ліку АМАП. Толькі пасля абеду дрон вывезлі і ўзарвалі, прычым месца падзення беспілотніка было зусім побач з мясцовым выканкамам. Які канкрэтна дрон гэта быў, улады трымаюць у сакрэце. Яны ўвогуле нічога не кажуць пра небяспечнае здарэнне. Вядома, што самыя папулярныя мадэлі гэта іранскія шахеды, якія ў Расіі праходзяць як Герань-2. Тады тое, што ён не выбухнуў пры падзенні, можна патлумачыць хіба толькі ўдачай. Агулам жа той ночу 9 лютага Расія запусціла па ўкраіне 151 шахед. Пацверджана збіццё 70 з іх, яшчэ 74 дроны былі лакацыйна страчаныя. То бок недзе упалі самі, вылецелі з Украіны ці па іншых прычынах зніклі з радараў. Грамадскі дзеяч і былы мінскі рэстаратар Вадзім Пракоп'еў расказаў, якую прапанову ён зрабіў украінскім уладам. У інтэрв'ю амерыканскаму ваеннаму выданню Пракоп'еў згадаў, як прыехаў у Кіеў на 3-й дзень пасля пачатку паўнамаштабнай вайны. Аказалася, што тады ён заклікаў украінцаў, каб тыя ў адказ уварваліся ў Беларусь. Цытата Пракоп'ева. Супрацоўнічаючы з украінскімі падраздзяленнямі, мы прапанавалі асіметрычны адказ на тэрыторыі Беларусі, і гэта б мела поўную падтрымку мясцовага насельніцтва. Вынікі мелі б псіхалагічны эфект, падобны да таго, што адбылося, калі украінскія вайскоўцы пазней правялі рэйд у Курскую вобласць у жніўні 24 года. Аднак такі план Пракоп'ева быў адхілены украінскім вайсковым кіраўніцтвам. Сам Вадзім Пракоп'еў цяпер жыве ў ЗША ў Вашынгтоне. На радзіме ў Беларусі ён быў двойчы завочна асуджаны. Былога рэстаратара абвінавацілі ў цэлым букеце артыкулаў. Гэта тэрарызм, спроба захопу ўлады, абраза Лукашэнкі і шмат чаго яшчэ. Кожны з двух судоў выпісаў Вадзіму Пракоп'еву па 25 гадоў калоніі. Лукашенка расказаў пра свае мары, памылкі, хваробы і нечаканых сяброў. Сёння ў Палацы Незалежнасці прайшла яго вялікая сустрэча з прадстаўнікамі асноўных рэлігійных канфесій. На ёй былі праваслаўны мітрапаліт Веніамін, каталіцкі мітрапаліт Іосіф Станеўскі, муфцій Абу-Бекір Шабановіч, галоўны равін Грыгорый Абрамовіч і старшыня аб'яднання евангельскіх баптыстаў Леанід Міховіч. Цікава, што Лукашенка сам прызнаўся ў тым, што хацеў правесці сустрэчу раней, але пасля перадумаў, бо спалохаўся, што атрымае черговую порцию критики на свой адрес. Скажу откровенно, что эта встреча была запланирована в канун выборов. И я тогда категорически отверг эту идею. Я не хотел, чтобы, знаете, упрекали меня в том, что вот под выборы игра какая-то и прочее. Я говорю, встретимся после выборов и поговорим о насущных проблемах, чтобы все вы понимали, что это не какая-то политическая акция с использованием наших церквей и верующих через вас. Затым жа ён пахваліўся, што правёў выбары так, як заўсёды марыў. Цытата. Выбары гэта сведчанне таго, што мы зрабілі высновы са сваіх памылак, якія дапускалі ў нашым грамадстве. І я, і ўлада, і вы ў тым ліку. Мы правялі добрую працу над памылкамі. Канец цытаты. Увогуле, ільвіную долю сустрэчы Лукашенка гаварыў не столькі пра Бога, колькі пра самога сябе. Ён пачаў скардзіцца на свае праблемы і ў тысячны раз расказваць пра пратэсты 20-го года і кепскі захад. Мы с болью в сердце видим, до чего дошла ситуация в Украине, например. Нас тоже пытались раскачать в 2020 году, и в том числе по религиозным вопросам. Не случайно один из сильнейших информационных ударов был нанесен именно по священнослужителям. Сложно переоценить плоды вашего служения на ниве укрепления традиционных ценностей. Ну, сейчас немножко уже попроще.
когда за океаном очумелые в чувство пришли. Затым жа Лукашенко згадаў нават каранавірус, праўда, ніякіх шкадаванняў за свае дзеянні падчас пандэміі ён не мае. Якраз наадварот. Ён у чарговы раз паўтарыў, што яго пазіцыя была адзіна правільнай. Цытата: «Трэба пераканаць людзей. Ты павінен ахвяраваць усім, каб людзі гэта зразумелі». Канец цытаты. Тут нагадаем, што гэтыя перакананні каштавалі Беларусі вельмі дорага, у 90 тысяч памерлых грамадзян. Время расставило все на свои места. И сейчас мы поняли, кто финансировал, сколько выделяли на эту заразу, откуда она пошла, сколько погибло людей. И признали, что единственно правильный был путь, который выбрали мы с вами. Затым жа Лукашенко прыняўся зноў намякаць на свой фінал, ці то палітычны, ці то фізічны. Ён запатрабаваў ад рэлігійных арганізацый жорсткай дысцыпліны, як у аграрным комплексе ці машынабудаванні, і заявіў: Но чтобы двигаться дальше, не надо все время опираться на одного человека, потому что дальше будет сложнее. Человек не вечен. Надо, чтобы мы все вместе работали, а для того, чтобы было нормально, должна быть, как вы сказали, дисциплина. Акрамя таго, Лукашенко прапанаваў, каб кожная канфесія стварыла дзе-небудзь у Беларусі свой вялікі рэлігійны цэнтр. Праваслаўныя, па словах Лукашэнкі, ужо вызначыліся, і такі цэнтр для іх будзе ў Жыровічах. Іншым ён прапануе зрабіць тое ж самае і нават абяцае, цытата, што дзяржава падставіць плячо, то бок, прасцей кажучы, нават адсыпле грошай. Такая нечаканая прапанова Лукашэнкі, падобна, мае пад сабою вельмі лагічныя прычыны. Ён спадзяецца, што гэта па выніку прыцягне турыстаў. Понимаете, храмов много, но должен быть наиважнейший храм, святыня, куда будут приходить люди не только из Беларуси, не только наши соседи, но и из дальнего зарубежья. Праўда, не абышлося і без прыколаў. Напрыклад, адвесіўшы кампліментаў цяперашняму рымскому папу Францішку, Лукашенко заявіў, што, оказывается, сябраваў з мінулымі папамі. Это действительно крепкий человек, человек, который не просто живет и служит, как часто бывало у бывших, я их тоже хорошо помню, дружил с ними, вот богатая там политика, а он умел и умеет говорить прямо в глаза то, что думает. Чарговы скандал з удзелам вядомай спартсменкі Крысціны Ціманоўскай. Як вы, напэўна, памятаеце, у 21 годзе на Алімпіядзе ў Токіа яна адмовілася вяртацца ў Мінск і ў выніку папрасіла прытулку ў Польшчы. Пасля і Крысціна і яе муж Арсеній Зданевіч атрымалі польскія пашпарты. Але ж сямейнае жыццё не склалася. Крысціна і Арсеній развяліся, а цяпер Ціманоўская заклікае беларускіх сілавікоў пасадзіць яе ўжо былога мужа. Калі коратка, то Крысціна ўбачыла ў садсетках, што яе былы каханы нечакана вярнуўся ў Мінск. Яна публічна звярнула на гэту ўвагу і нават тэгнула ў сваіх сторыс аккаунты міліцыі Беларусі, а таксама памежныя службы. Яна нагадала, што Арсеній даваў шмат інтэрв'ю супраць улады, а таксама рабіў шмат відэа пра 2020 год, выбары і вайну ва ўкраіне, а таксама выходзіў на мітынгі. Зразумела, што гэта значыць для чалавека ў сённяшняй Беларусі. То бок Ціманоўская фактычна заклікае лукашэнкаўцаў арыштаваць яе экс-мужа за палітыку. Сама спартсменка гэтага не адмаўляе і адкрыта называе свайго былога мужа махляром. Яна кажа, што той абяцаў людзям прывозіць машыны, але ў выніку кідаў сваіх кліентаў на грошы, а таксама Крысціна скардзіцца на іх сямейнае жыццё. Таму цяпер, па словах Ціманоўскай, яна прагне справядлівасці і не будзе шкадаваць, калі пасля яе публікацыі Арсенія сапраўды пасадзяць беларускія сілавікі. Вярбоўка КДБ і іншыя шакуючыя прызнанні былой палітзняволенай. Паліна Шарэнда-Панасюк, якая, адсядзеўшы 4 гады, выехала з Беларусі, сёння правяла вялікую прэс-канферэнцыю. На ёй Паліна расказала, што падпісала паперы аб супрацоўніцтве з сілавікамі і атрымала кодавае імя Эдельвейс. Прычым падпісваць такія дакументы прыйшлося ажно двойчы. Першую паперу Паліна падпісала 24 снежня 24 года ў калоніі нумар 24, а другую паперу ў Брэсце, калі прыйшла ў Губазік. Гэта было 3 лютага 25 года. Па словах Паліны, яна пайшла на такі крок, каб выйсці з калоніі і цяпер адмяняе тое сваё рашэнне. Акрамя таго, Шарэнда-Панасюк запатрабавала жорсткай эканамічнай блакады рэжыму Лукашэнкі. Былая палітзняволеная мяркуе, што калі адмяніць санкцыі, то рэжым зразумее, што трэба браць закладнікаў, каб пасля імі гандляваць. Візіт у начны клуб скончыўся бядой. У Мінску 33гадовы мужчына адпачываў у адным з клубаў і добра выпіў. Ужо пад раніцу ён разам са сваёй знаёмай хацеў спусціцца на ніжні паверх, але ж на лесвіцы мужчына абапёрся на парэнчы, страціў раўнавагу і ўпаў уніз. Ад атрыманых траўмаў ён сканаў на месцы.
Страшны пажар адбыўся пад Мінскам. У калодзішчах гарэў хаскі парк «Снежная завея». Буйны сабачы пітомнік, дзе трымалі не толькі хаскі, але і маламутаў, самаедаў і іншых сабак паўночных парод. Цяпер стайня згарэла цалкам. Жывёлы амаль не пацярпелі, але ў агні загінулі некалькі коцікаў, якія жылі пры парку. Што стала прычынай пажару, цяпер высвятляецца. Стральба адбылася на Магілёўшчыне. Там Мерседес сутыкнуўся з іншым аўто і з'ехаў з месца аварыі. У выніку супрацоўнікі ДАІ кінуліся ў пагоню, але каб спыніць парушальніка, давялося нават страляць па колах машыны. Аказалася, што за рулём Мерседеса быў 30гадовы раней неаднаразова судзімы магілёвец. Ён не меў правоў і быў п'яны. Агляд паказаў больш за 1,1 прамілі алкаголю. Цяпер на яго склалі 15 адміністрацыйных пратаколаў, у тым ліку за нецвярозае кіраванне, невыкананне неаднаразовых патрабаванняў аб спыненні і непадпарадкаванне сілавікам. Мужчыну адправілі ў ізалятар, а яго машыну адвезлі на ахоўную стаянку. Незвычайная знаходка ў Полацкім раёне. Там проста ў лесе выпадкова знайшлі вайсковы самалёт часоў Другой сусветнай вайны, прычым на борце нават захавалася зброя. Навукоўцы мяркуюць, што знаходка можа быць звязаная з партызанскай аперацыяй «Зорачка», якую праводзілі з лістапада 43-го года па красавік 44-го. Падчас той аперацыі эвакуявалі 200 выхаванцаў Полацкага дзіцячага дома на кантраляваную партызанамі тэрыторыю ў вёсцы Бельчыца Полацкага раёна. Сур'ёзныя праблемы з'явіліся ў Гродні. Аварыя на трубаправодзе пакінула без цяпла 21 жылы дом і дзіцячы садок. Сітуацыяй займаюцца камунальныя службы, а мясцовыя чыноўнікі абяцаюць, што ўжо сёння ўсё будзе выпраўлена і ацяпленне вернецца. У махляроў з'явілася новая схема. Цяпер жыхару Мінска патэлефанаваў невядомы, які прадставіўся работнікам банка. Гэты банкір паведаміў, што зламыснікі аформілі на мужчыну некалькі крэдытаў і каб іх ануляваць і прадухіліць страту грошай, Мінчуку прапанавалі запісаць відэа з адмовы ад усіх банкаўскіх аперацый. А таксама банкір забараніў каму-небудзь распавядаць пра тое, што здарылася. Маўляў, каб не было праблем з законам. Але далей весялей. Няшчасныя ахвяры расказалі, што сілавікі ўсё ж даведаліся пра яго, і цяпер яны заблакавалі мужчыну усе рахункі ў Беларусі, а таксама збіраюцца прыйсці з піратрусам. У выніку падмануты Мінчук паехаў у Расію, перавёў там усе свае грошы на іншыя рахункі, а па вяртанні ў Беларусь яшчэ і набраў крэдытаў, частку з якіх таксама аддаў махлярам. Агулам мужчына згубіў 130 000 беларускіх рублёў. Сілавікі просяць дапамогі. Следчы камітэт шукае відавочцаў страшнай трагедыі. Гаворка ідзе пра аварыю, якая адбылася ўвечары 25 кастрычніка мінулага года. Тады каля вёскі Празарокі Глыбоцкага раёна малады кіроўца на «Сітраэне» выехаў на сустрэчную паласу і ўрэзаўся ў «Опель». Скончылася страшна. У «Опелі» загінула ўся сям'я. Гэта муж, жонка і іх 17гадовая дачка. Цяпер кіроўцу «Сітраэна» пагражае ад 3 да 7 гадоў калоніі, а следчыя працягваюць разбіральніцтва і просяць, каб тыя, хто бачыў аварыю, з імі звязацца. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.